У музеі кнігі Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі прадстаўленая выстава, якая прэзентуе спадчыну вядомага і невядомага, знакамітага і, аказваецца, малазнанага Марціна Кухты, таго самага, чыю кнігу Максім Богданович успрымаў як самы вялікі падарунак для сябе асабіста і для свайго народу, як самае вялікае сваё здзяйсненне. Марцін Кухта – друкар абсалютна унікальны для нашай культуры. Гэта прадаўжальнік справы Скарына, які праз 400 год зрабіў вельмі шмат падобнага. Калі Скарына, беларус па паходжанні, зрабіў першую кнігу, якая першая не толькі для беларусаў, але і таксама для літоўцаў, то Марцін Кухта, літовец па паходжанні, зрабіў надзвычай шмат для адраджэння беларускага кнігадрукавання ў пачатку 20-го стагоддзя. І яго выбар быў абсалютна заканамерным, бо менавіта Марцін Кухта надрукаваў кнігі такіх знакамітых сёння творцаў: Янка Купала, Якуб Колас, Максім Богданович, Максім Гарэцкі, многія іншыя. Для нас, канешне, эта спадчына з'яўляецца нацыянальным скарбам, і мы яе захоўваем, па магчымасці прэзентуем і ў супольнасці са сваімі літоўскімі калегамі даследуем, папулярызуем і паказваем грамадскасці. Тут на выставе, адпаведна, ёсць вялікая колькасць беларускіх кніг, выдадзеных Марцінам Кухтам у пачатку 20-го стагоддзя, але таксама кнігі і газеты літоўскія, якія ён актыўна выпускаў, выдаваў для літоўскага чытача. Экспонаты откуда? Из фондов Национальной библиотеки или из Литвы? Усе документы, усе книжные помники, газеты, которые представлены у экспозиции, взяты з фондов Национальной библиотеки Беларуси, хотя при падрыхтоўцы экспозиции, конечно, мы вывучали, где еще захоўваюцца книги знакомитого друкара. Тем не менш, все, что тут есть, это оригиналы, это книги с фондов Национальной библиотеки.